Группа рызыкі дачнікі, таму рэйды ў садовыя таварыствы і дачныя пасёлкі ў актыўнай фазе. Чалавечы фактар часцей за ўсё становіцца прычынай пажараў. Маецца на ўвазе абыякавасць і ігнараванне правілаў бяспекі. Разам з ратавальнікамі і прадстаўнікамі мясцовай улады ў адзін з рэйдаў адправіліся і мы. Садовае таварыства «Іскра». Менавіта туды адправіліся супрацоўнік раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях разам з галоўным спецыялістам Старашклоўскага сельскага савета, да якога адносіцца таварыства, каб яшчэ раз нагадаць людзям правілы бяспекі ў побыце, аб недапушчальнасці выпальвання сухой расліннасці, а таксама папярэджваюць, што за выпальванне і развядзенне вогнішчаў у неўстаноўленых месцах прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. За текущий период 2020 года из 15 пожаров 8 произошло в период дачного весенне-летнего сезона. 8 пожаров таких у нас произошло именно в дачных домовладениях, либо в надворных постройках, бани, сараи, на территории дачных домовладений. Поэтому планомерно нами организована работа по посещению садовых товариществ и проводим инструктажи, беседы с гражданами. Встречаемся в рабочих порядках на собраниях с председателями садоводческих товариществ, раздаем наглядную продукцию на противопожарную тематику. Лишний раз еще напоминаем о необходимости соблюдения правил пожарной безопасности в период проживания на дачных домовладениях. Злых жарт з людзьмі, іх жа халатнасць і невыкананне элементарных правілаў бяспекі былі ўжо не раз, што даказваюць прыклады з аператыўных зводак. Ноччу 14 мая ў РАНС паступіла паведамленне аб узгаранні ў вёсцы Пруды Фашчаўскага сельсавета. У выніку гэтага пажару знішчана лазня, а 15 мая былі знішчаны дах і перакрыцце, пашкоджаныя сцены і маёмасць у дачным доме садовага таварыства «Івушка» Каменалаўскага сельсавета. Так што будьце асцярожныя з агнём. Ваша бяспека залежыць ад вас.